Ад іх паходзіць танцу вечнага святла. Амэн. Молімся. Божа, Ты ў Найсвяцейшым Сакраманце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі сябе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш з Богам Айцом у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Хай міласць будзе Божая ўва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Хай міласць будзе Божая ўва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Хай міласць будзе Божая ўва мне, спевам слаўлю імя Яго, бо Ён святло жыцця майго. Нумар 17. Благаслаўляйце Пана Яго стварэнні, якія не кінелі без ахвяры. Благаслаўляйце Пана. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Весяліся, Ерузалем, збярыцеся ўсе, хто любіць яго, радуйцеся вы, хто быў засмучаны, цешцеся і чэрпайце з крыніцы вашага суцяшэння. Падчас імшы малюся за памерлую Энуэфу, 10 гадоў пасля смерці, просячы, каб добры і міласэрны Пан прабачыў ёй правіны і прыняў у супольнасць усіх святых. Сёння я выходжу да вас у новых калорах. Гэта не азначае, што кінуў сціралку, і там усё змяшалася. Такі розавы выйшаў. Два разы ў год перадаецца такі колер, называецца ён ружовы, не думаю, называем. Што гэта азначае? Адзін раз, гэта мы ў Адвэнце, гэта нядзеля называецца ў Адвэнце Гаудэтэ. Гэтая нядзеля ў Вялікім посце, якая называецца пасярэдзіне Вялікага поста Лятарэ. Як адна і другая нядзеля абазначае радасць. Але ў чым гэтая радасць праяўляецца ў Вялікім посце? Не ў тым, што палавіну Вялікага посту за намі, альбо палавіну уже перад намі, толькі перад намі. Не. Гэта Касцёл радуецца ў тым і прыпамінае, каб мы яшчэ раз звярнулі ўвагу на нашыя пастановы, калі мы зрабілі іх. Ці мы вытрымалі, ці мы, можа, змагаемся далей? А можа, калі хто не зрабіў пастанову, можа, павінен падняць другія, а можа, калі хто зрабіў такія пастановы, якісьці дзіцячыя, таксама павінен гэтыя пастановы зменшыць, каб яшчэ больш, дзякуючы ласцы Пана Бога, зазірнуць у сваю душу. Не так, як мы чыталі ў Евангеліі, і сёння, і тыдзень таму назад: «Не я, Божа, але Ты ўва мне, і ласка Твая, з якой я хачу супрацоўнічаць». Перапросім за нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу ўсемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Молімся. Божа, Ты праз Свайго Сына, спрадвечнае Слова, яднаеш з сабою род чалавечы. Дай, просім, каб са шчырай адданасцю і жывою вераю люд хрысціянскі ішоў насустрач велікодным святам, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне першай кнігі Самуэля. У тыя дні Пан сказаў Самуэлю: «Напоўні рог свой алеем і ідзі. Я пасылаю цябе да Есея з Бэтлеема, бо я знайшоў сабе караля між сынамі ягонымі». Калі яны ўвайшлі, ён убачыў Эліява і сказаў: «Сапраўды перад Панам гэта памазанік ягоны». І сказаў Пан Самуэлю: «Не зважай ні на аблічча яго, ні на ягоны высокі рост, бо я адкінуў яго. Я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што навідавоку, а Пан заглядае ў сэрца». Нарэшце Есей прывёў да Самуэля сваіх семярых сыноў, і сказаў Самуэль Есею: «Пан нікога з іх не выбраў». І сказаў Самуэль Есею: «Ці гэта ўсе твае сыны?» Той адказаў: «Застаўся яшчэ малодшы, ён пасвіць авечак». І сказаў Самуэль Есею: «Пашлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе». Тады Есей паслаў па Давіда, і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў Пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных, і Дух Пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Пан пастыр мой, ні ў чым не буду мець нястачы. нястачы. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці дзеля імя Свайго. Калі нават пайду даліны смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо Ты са мною. Твой жезл і Твой посах мяне суцяшаюць. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Ты стол для мяне накрываеш на вачах маіх ворагаў, намашчваеш галаву маю алеем, келіх мой перапоўнены. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Сапраўды дабрыня і міласэрнасць Твая будуць са мною ва ўсе дні жыцця майго, і пасялюся я ў доме Пана на доўгія дні. Пан пастыр мой, не буду мець нястачы. Чытанне паслання святога апостала Паўла да эфесцаў. Браты, калісьці вы былі цемрай, а цяпер вы святло ў Пану. Паступайце, як дзеці святла, бо плод святла ёсць ва ўсялякай дабрыні, справядлівасці і праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу. Не бярыце ўдзел у бясплённых справах цемры, але ж выкрывайце іх, бо пра тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна казаць. А ўсё, што выкрываецца праз святло, становіцца яўным, бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святло. Таму сказана: «Прачніся, які спіш, і ўваскрэсні з мёртвых, і Хрыстус асвеціць цябе». Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Хвала Табе, Слова Божае. Хвала Табе, Слова Божае. Я святло свету, кажа Пан. Хто пойдзе за мною, будзе мець святло жыцця. Хвала Табе, Слова Божае. Пан з вамі. І з духам Тваім. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. Хвала Табе. У той час, праходзячы, Езус убачыў чалавека, сляпога ад нараджэння. І вучні спыталіся ў яго, кажучы: «Рабі, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ён нарадзіўся сляпым?» Езус адказаў: «Ні ён не зграшыў, ні бацькі ягоныя, але сталася гэта дзеля таго, каб праз яго выявіліся справы Божыя. Пакуль дзень, нам трэба рабіць справы таго, хто паслаў мяне. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа рабіць. Пакуль я на свеце, я святло свету». Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са слюны гразь і памазаў граззю вочы сляпому і сказаў яму: «Ідзі абмыйся ў купальні Сілаам», што перакладаецца «пасланы». Той пашоў, абмыўся і выйшаў відзючым. А суседзі і тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў?» Адныя казалі: «Гэта ён», а іншыя: «Падобны да яго». Ён сам казаў: «Гэта я». Тады спыталіся ў яго: «Як жа адкрыліся твае вочы?» Той адказаў: «Чалавек, якога завуць Езус, зрабіў гразь, памазаў вочы мае і сказаў мне: "Ідзі ў Сілаам і абмыйся". Я пайшоў, абмыўся і стаў бачыць». І сказалі яму: «Дзе ён?» Ён адказаў: «Не ведаю». Павялі. Павялі яго, таго, што нядаўна быў сляпым, да фарысеяў. А ў той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. І фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы, я абмыўся і бачу». Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «Як можа грэшны чалавек чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў жа кажуць сляпому: «А ты што скажаш пра яго, бо ён адкрыў табе вочы?» Той адказаў: «Гэта прарок». Аднак юдэі не паверылі, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, які стаў відаючым. Яны спыталіся ў іх, кажучы: «Гэта ваш сын, пра якога кажаце, што нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць?» Бацькі ягоныя адказалі: «Мы ведаем, што гэта наш сын і што ён нарадзіўся сляпы, але якім чынам ён цяпер бачыць, не ведаем. І хто адкрыў яму вочы, не ведаем. Спытайцеся ў яго самога, ён дарослы, сам пра сябе скажа». Так адказалі бацькі ягоныя, таму што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся адлучыць ад сінагогі таго, хто вызнае Езуса як Месію. Вось таму бацькі ягоныя і сказалі: «Ён дарослы, спытайцеся ў яго самога». Тады другі раз паклікалі чалавека, які быў сляпы, і сказалі яму: «Аддай хвалу Богу. Мы ведаем, што той чалавек грэшнік». Ён адказаў ім: «Ці грэшнік ён, не ведаю. Адно ведаю, што я быў сляпы, а цяпер бачу». Зноў сказалі яму: «Што зрабіў ён табе? Як адкрыў твае вочы?» Ён адказаў ім: «Я ўжо казаў вам, а вы не слухалі. Навошта зноў хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць ягонымі вучнямі?» Яны зневажалі яго і сказалі: «Ты ягоны вучань, а мы вучні Майсея. Мы ведаем, што Майсей размаўляў з Богам, а вось той, адкуда, мы не ведаем». І адказаў ім гэты чалавек: «Менавіта гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён, а ён адкрыў мне вочы. Мы ведаем, што Бог не слухае грэшнікаў, а таго, хто пабожны і выконвае волю ягоную, таго слухае. Ад веку не было чутна, каб хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б ён не быў ад Бога, нічога не мог бы зрабіць». Сказалі яму ў адказ: «У грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш?» І выгналі яго прэч. Езус пачуў, што выгналі яго прэч, знайшоў яго і сказаў: «Ці верыш ты ў Сына Чалавечага?» Той адказаў: «А хто ён, Пане, каб я паверыў у яго?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго, гэта той, хто гаворыць з табою». Ён жа сказаў: «Веру, Пане», і пакланіўся яму. І сказаў Езус: «На суд прыйшоў я ў гэты свет, каб невідушчыя бачылі, а відушчыя сталі сляпымі». Пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, якія былі з ім, і пыталіся ў яго: «Няўжо мы сляпыя?» Езус адказаў ім: «Калі б вы былі сляпыя, не мелі б граху. Але цяпер кажаце: „Бачым“, і застаецца грэх ваш». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Чуваць у Слове Божым, што мы прыбліжаемся ўсё бліжэй і бліжэй да святаў змёртвыхпаўстання Пана. Чаму? Бо гэта Слово Божа ўсё даўжэйшае. Тыдзень таму назад уже некаторыя за голову браліся: «Али доўгая Евангелія», а сёння яшчэ даўжэйшае. А некаторыя скажуць: «А што будзе за тыдзень?» Не прыйдзе, бо ўжо ўсё будзе чытаць, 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 а на ногі будуць балець, і мы только пастанем і памрэм на месцы. Не. А што цяпер будзе ў пальмовую, вербную нядзелю? О, гэта нічога. Але не пра гэта хочу сказаць. Хочу сказаць пра тое, прыпомніць, што адбылося тыдзень таму назад. Жанчына оставила свой збан. Чый гэта збан, хто паднімецца і забярэ яго? Ніхто, добра. Як вы оставили, то оставили. Это столькі з Евангелия, сколькі я гаварыў. А сёння мы маем другую справу. Сёння маем чалавека, які сляпы ад нараджэння. Калі адчынім Евангелію, Евангелія паводле Яна, але калі мы адчынім Евангелію паводле Мацвея, прачытаем пра Бартламея, Бартламуша, які быў сляпы, але стаў ён сляпы, ён раней бачыў. Як памятаем, той сядзеў пры браме і жабраваў. І калі пачуў, што праходзіць Езус Хрыстос, бо вроде пра яго штосьці чуў, пачаў крычаць: Езусе Хрыстусе, Сыну Давіда, улітуйся нада мною. Усе прыходзілі: «Замоўкні на яго», а ён яшчэ мацней: «Езусе Хрыстусе, Сыну Давіда, улітуйся нада мною». І памятаем, атрымоўвае аздараўленне. Сённяшні чалавек сляпы не крычыць, не звяртае ўвагу, не чакае дапамогі, што хтосьці яму дапаможа. Чаму? Бо той калісьці бачыў і ведае, што такое позірк, і ведае, што страціў у гэтай сляпоце. Гэты ніколі не бачыў і меў права меркаваць, што ўсе людзі не бачаць, гэта значыць бачыць, так як ён. Ось так, такі гэта спосаб. Аказвалася, што ён не бачыў. Бо ён не разумеў, ён ніколі не бачыў навакольнага свету. Гэта і ёсць таксама у нашым жыцці падобна, каб мы часамі бачым штосьці, а штосьці не бачым. І мы маем туды вучняў, апосталаў, якія ідуць і звяртаюць увагу: «Пане, рабі, хто зграшыў? Ці гэты чалавек, які не бачыць, ці бацькі ягоныя, што ён не бачыць?» Пытанне трошкі фантастычнае. Чаму? Бо як гэты чалавек, который не бачыць ад нараджэння, мог зграшыць калі? Бо ў лоне мацеры толькі, а як там згрэшыш? Бо чалавек створаны Панам Богам як найвышшае добро. Добро у нас уже оно улітае. Мы, калі нараджаемся, калі адчыняем вочы, начинаем пазнаваць навакольны свет, то пазнаем зла больш, чым добра. І дзесьці абапіраемся на гэтым свет. Гэта азначае, таму што у некаторых частках Іерасалімы так людзі меркавалі, што калі хтосьці моцна хварэе, то значыць, моцна хтосьці зграшыў. Альбо ён, альбо бацькі, альбо яшчэ прадзеды. А Езус Хрыстос выходзіць і ўжо сёння гаворыць, што гэты грэх не перадаецца як хвароба альбо якоюсь несчастье наступнага чалавека, бо кожны сам за свой грэх нясе адказ. Хіба што гэта грэх чужы, бо дзякуючы мне, можа, хтосьці ўчыніў гэты грэх тады, і я за гэты грэх нясу адказ. Але не будем гаварыць пра грахі у справе сучасным. Хочу сказаць пра тое, што тут адбылося. Чаму вельмі часта так не паступаем, асабліва там, дзе я на Гродзеншчыне выважуся, там вельмі часта людзі, калі штосьці камусьці дрэнна сталася: «А Бог яго пакараў, а за тое, што ён так поступіў, яму такое несчастье прыйшло». Так людзі каментируюць, такі спосаб. Вот тут такі спосаб, як сёння гэтыя апосталы, якія ідуць з Езусам, яны зналі, штосьці чулі, і так начинаюць гэта разумець. У такі гэта спосаб разумець. І Езус Хрыстос гаворыць не, што выводзіць унёскі, што гэтае зло, якое над ім ёсць, ёсць для таго, каб праявілася добро. Понимаете? З такого зла, як для гэтага чалавека ўсе глядзелі. Представьте, ён быў сляпы, і правдаподобно не адзін раз яго хтось: «Глядзі, які грэшнік, быў сляпы». Не адзін раз пачуў за плячамі такія словы, крытыку другіх людзей, не адзін раз. Мог бы і в пэўным моманце, чаму ён перастаў, не крычаў, не шукаў дапамогі? Бо ён уже столькі чакаў, столькі шукаў, што ведае, а мне ўжо ніхто не дапаможа. І ўжо не мее надзеі ніякой, нічога тотальна. Буду жыць такім, якім я ёсць. Не буду шукаць дапамогі, не буду маліцца. І так гэта адбылося з гэтым чалавекам. Бо па зраўненню з Бартламеушам, Бартламеем, Бартламеушам, не памятаю, что такое, это ён, однако, оказывается, что крычаў, маліўся, шукаў дапамогі, шукаў дапамогі. Гэты чалавек уже, можа, не адзін з вас, уже молится 5 гадоў, 10, 20 хтосьці молится. Можа, 30 хтосьці, якаясь жонка молится, как мой муж уже перестал пить, бо уже надоело, уже надоело. Уже не могу знести. А какая-то справа развязалась, уже не могу. И в пэўны момант скажу, уже поддаемся. А, все уже. Так было, есть и будет. Было. Не ведаю, чи ведаеце, хтосьці правёў калісьці такі эксперымент у Стокгольме, што сабраў жонак, мужей, якія мужики надуживаюць алкаголю, і запытаў, правёў такую анкету. І в анкете выйшло, што 60% гэтых жонак, якіх п'е мужик, яны не хацелі бы, каб ён не перастаў піць. Няхай п'е далей, бо маюць большую свабоду. Бо калі б перастаў піць, то трэба было бы захоўваць то, да чаго прыказвае нам Евангелие. Жонкі, будьте послушны сваім мужикам, а так яны жывуць самі для сябе. Самі для сябе. Нам так здаецца, это сапраўдны адсотак, это сапраўдныя вынікі, якія пра гэта гавораць. Але на гэта не будзем звяртаць увагу. Мы гаворым пра тое, што гэты чалавек уже не меў ніякой надзеі. Гэта таксама ў нас, калі мы не маем надзеі, Бог заўжды ў нас мае надзею. Чаму? Так як да самарянкі. Тыдзень таму назад мы чыталі, сам падыходзіць Ісус Хрыстос. Таксама і да гэтага чалавека сам ён падыходзіць, калі ён не мае надзеі. Бог гаворыць: «Я памятаю пра цябе, і я цябе ўратую». Як мы ведаем, што гэтая цяжкая падзея ў яго жыцці, яна яму дадзена, каб ён яшчэ больш мог зразумець сваё жыццё і быць удзячным за тое, што атрымоўвае, за тое, што атрымоўвае. Які спосаб робіць Ісус Хрыстос аздараўлення? Ну, трошкі сказаць, непрыемны. Не ведаю, у нас у Беларусі так прынята, што хто-то ідзе там, где-то плюнул, там направо, налево плюнул. Калі я працаваў і ў Польшчы, і ў другіх странах, там плюнуць на зямлю ніхто не плюне. А як будзе плюнуть, так схаваецца, так ніхто не бачыў, яму трэба сплюнуць. Да, бо яны ведаюць, што гэта не культуральна, гэта зневага другого чалавека, пра які я плюю. І Ісус Хрыстос таксама чыніць. Ісус Хрыстос плюе. Навошта? Ну, слюна — это штосьці непрыемнае, не? То есть в касцеле сплюнуў 20 раз посередине, еще так харкнул. Мне самому непрыемна бы, не толькі вам. Можа, половину з касцёла гэта уходить просто, што адбываецца. Ну, але Ісус Хрыстос так учыніў. Яшчэ, кроме того, взяў пяска, насыпаў і змешаў, і гэты вочы вам памазаў. Непрыемна. Што гэта паказвае? Это пакора. Ісус Хрыстос правярае гэтага чалавека у пакоры. Чаму ён сляпому чалавеку мажа вочы граззю? Па-першае, можа быць, што гэты сляпы чалавек, можа, трошкі бачыў. Хто яго ведае? Мы не ведаем. Так як адзін святар расказваў, што, ну, айцом духоўным ён там з'яўляўся, да яго там прыходзіла шмат людзей на размовы якісь, і часта прыходзілі людзі такія сляпыя. І гаворыць, пэўнага разу была такая доўгая размова, ён размаўляе, размаўляе, ён уже дзеліцца гэтым, расцягнуўся, захацелася расцягнуцца, за якісьці раз, второй раз расцягнуўся, трэці раз яшчэ пацягнуўся дзесьці. За пятым разам гэты сляпы гаворыць: «Ксёндз, а я так контурам ока трохі бачу». Страшно. Потом, як прыходзілі да мяне сляпыя, сидел ровно. Яшчэ раўнейшы пры што бачыць. Как мяне не скрытыкавалі. Можа быць, што і гэты сляпы трошкі бачыць. Потому что Пан Езус убирае яго полностью позу. Таму што, як ведаем, бачыць, таму, як я ўжо сказаў на пачатак, это бачыць вельмі часта зло другого чалавека. Чаму мы бачым зло, а не добро другого чалавека? І ён таксама гэтага зла навучыўся. Ісус Хрыстос спецыяльна яму дае, каб ён нічога не бачыў. Каб ён татальна аслеп. Бо толькі з татальнай сляпоты можа чалавек змяніць свой позір. Чаму? Паглядзьце на святого Павла. Ехаў на коне, упаў, 3 дні быў сляпы. Татальна, вадзілі яго везде за ручку. 3 дні быў сляпы. Пасля 3 днёй мяняе жыццё сваё у 1000% у другую сторону. Ідзе за Бога і святого Бога, аддае сваё жыццё. А перад гэтым яшчэ некалькі гадзін таму назад забіваў тых, хто верыў у Бога, у Хрыста, а не ў Бога. Прабачце, ласка, так трэба было выразіцца. І таму гэтая сляпота яму патрэбна. Навошта яна яшчэ патрэбна? Ну, таму што, представьте себе, што ён не сказаў, не даў, не дастаў кувшин, ну, ж недавно был, там, когда студия Якуба мог с кувшином яшчэ прийти, вот там женщина оставила, и водой полил ему, обмыйся теперь. Это ничего не было. А вот иди до Сілея, купальні, і там обмыйся. Каментатары вылічылі, што гэта трэба было прайсці праз тры чацвёртыя горада. Представляете? Які вялікі край. І он з гэтай гразю, з гэтым балотам на глазах ішоў праз горад. Некаторыя тыркалі яго пальцамі, смяяліся. Дзесьці, можа, заблудзіўся, папытаў, сказаць, як там да купальні прайсці. Вот, а прама ідзе, а прама то куды, бо я ж не бачу нічога. Прама то куды? Ну, прама, ну ідзі перад сябе, вперед ступай шаг, у том напрамку. Ідучы чалавек гэты у народныя спосабы распачынае і распазнае тое, чым з'яўляецца. Ну і, наконец, даходзіць да этой купелі. У этой сваёй веры, сваёй пакоры. Та й гэтая жанчына самаранка, памятаеце, з гэтым кувшынам оставила яго, баялася на людзях паказацца, але яго оставила, пабегла прапавядаць, што пазнала Езуса Хрыста. Чаму? Бо Езус Хрыстос пазнаў хутчэй яе. І з гэтым сляпым Езус Хрыстос яго хутчэй распазнаў, чым гэты чалавек Езуса Хрыста. Гэта вельмі прыгожы урывак. Представьте себе, што каб мы сталі перад Езусам Хрыстом. Я ничего не скрою, Иисус Христос все про меня знает. Все тотально знает. Мы часамі турбуемся, напрыклад, я маю брата, дзве сястры, каб хто-небудзь з вас паехаў там з прыхажанаў, дзесь сустрэў выпадкова майго брата, маіх сясцёр, або, можа, маіх бацькоў, і распачалі распытаць, а які там ксёндз Ян быў там в дзяцінстве, прошу сказаць, там. І даведаліся штось такого цікавенькага, смешненькага, можа, нават, якісь трошкі грашкоў даведаліся, бо вядома, што ў дзяцінстве ніхто святы не бываў. І каб вярнуліся да мяне і сказалі: «А я, мы бачылі, спаткалі вашых родных, размаўлялі пра вас». Я зараз только пытанне: цікава, што тут пра мяне даведаліся? Ці добрае, ці дрэннае? Пытаць, не пытаць? Можа, лепей не пытаць, бо іх запытаю, і скажаце праўду, іх там как. А так няхай жывуць не ў памяці, можа, не будуць ведаць, ці это праўда, ці няпраўда. І чалавек пачынае размышлять на розныя спосабы, як гэта правильно было. І тут то же самое. Тут таксама гэты чалавек у такі спосаб паступае. І, наконец, даходзіць, абмываецца. Цуд вялікі. Але цуд не ў гэтым праяўляецца, што ён пачаў бачыць. Цуд яшчэ больш праяўляецца ў тым, што астатнія слепы. Паглядзім, суседзі сядзяць, бачаць, ідзе. Это ён, не ён, не, не ён, не ён, так не, потом, не ён, не. Пакруціліся, пасварыліся, разваліліся. Фарысеі сядзяць. Хто цябе аздаравіў? Езус. Ну не может быть, это грэшнік якісьці. Не, хто грэшнік можа аздаравіць? И опять, грэшны чалавек, не грэшны чалавек, бо не грэшны ў шабат, не ў шабат. Опять разорвались, разошлись, каждый в свою сторону. Бацькі прыйшлі. Это ваш сын, які вы сляпы? Ну, да, подобный на нашего, ну, сляпы, можа, не сляпы, не знаю. Няхай сам сабе пра сябе раскажа, чым ён такога можа належыць і так далей, і так далей. Усе сляпы, паглядзіце, усе навокал сляпы. Што гэта сітуацыя гаворыць? Гаворыць пра чалавека, который сапраўдна навяртаецца да Пана Бога. Так. Бо ўсе астатнія так нас воспринимают. Ніхто не хоча з намі мець дачынення. З чалавекам, які татальна змяняе сваё жыццё. Ніхто не хоча мець дачынення. Ніхто не хоча з ім сябраваць. Сапраўдная гісторыя. Адзін чалавек запісаўся калісьці у пілігрымку, каб паехаць у Люрд да Маці Божай. Расказаў сябрам прыпадкова, там сядзелі, прыехалі ці чарцы, сказаў сябрам, говорит: «Я у Люрд запісаўся, у пілігрымку паеду». А сябры яму сказалі: «А ў Люрд запісаўся? А едзь, навернешся там, зменіш сваё жыццё, перастанеш піць водку, будзеш піць такую каву, а мы пабудуеш дом, наконец стасункі з жонкай наладзіш, а мы да цябе будзем час ад часу прыходзіць, папіваць віно». Як даведаўся пра гэта, паехаў, выпісаўся. А не хачу пілігрымку, не хачу навяртацца. Пана Бога, разумееце? Не хачу змяняць сваё жыццё, бо як змяню жыццё, то я сам астануся. А так я маю гэтых сяброў, які там чарачка на чарачкі, словачка на словачка. А так то я цеклы, всё. Вот это навяртанне опасное такое. Опасное, не дрэннае, непрыемнае. Можем зразумець, чаму ўсе так выракаюцца гэтага чалавека. Чаму яны адварачваюцца ад яго. Ну, дакладна так, таму што такія паводзіны, такія паводзіны. Што яшчэ вельмі важнае, на што можна было б і трэба было б звярнуць увагу? Па-першае, каб мы, можа, былі трошкі падобнымі да гэтага чалавека сляпога, які страціў позірк, але на грэх, але адзыскаў зрок на Бога, каб гэтага Бога умелі вучыцца. Па-другое, каб мы таксама не саромеліся Хрыста, бо ён не саромеўся ў гэтай размове. Паглядзіце, што ён нічога не сказаў дрэннага на Езуса Хрыста, мимо таго, што ўсе яго падпускалі на розныя спосабы. Мудрасць Божая да яго прыйшла. Чалавек сляпы не мог быць мудры у такі спосаб, бо хто яму прачытаў, чытаў яму хтосьці, ён сам павінен чытаць, а калі сляпы, хто яму што прачытаў, як ён жабраваў усё жыццё, на якой там мудрасці ён мог бы навучыцца? Але як паслухаем, як адказвае фарысеям, самая мудрасць. Нікога не скрытыкаваў, нікога не засмуціў, але сказаў толькі праўду. А гэтая праўда забалела фарысеям. Бо фарысеі такія, як такія чарвячкі, знаеце, камень калі на поле пойдзеш і сонечны дзень паднімеш, і камень, там такія чарвячкі, яны так уцякаюць. Бо сонца, света шмат убачылі, мелі там свае канавы такія, тунэльчыкі, па якіх поўзалі, а туды как хтосьці камень падняў, усё жыццё запсавалася. І таксама фарысеі, яны маюць сваё жыццё такое, зрабілі пад гэтым камнем. А Езус Хрыстус прыйшоў, каб гэты камень падняць, паглядзець больш абшырна, больш на свет шырэй трошкі. Просім, каб і мы ў нашым жыцці таксама умелі быць людзьмі, якія шукаюць праўды. Амэн. Веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, І ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрасення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Да Бога, які выводзіць нас з цемры граху і адорвае сваім святлом, узнясём з верай супольныя малітвы і просьбы за святы Касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, Стварыцеля і Пана ўсяго стварэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За спаведнікоў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нашых блізкіх памерлых, за памерлую Генуэфу 10 гадоў па смерці, каб добры міласэрны Пан прабачыў ёй правіны і прыняў супольнасць усіх святых. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. За нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў хросту ў Вялікую суботу зрабіла наша хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Усемагутны Божа, Ты сам вылечваеш нашыя слабасці і паказваеш шлях да сапраўднага шчасця. Учыні, просім, каб мы заўсёды былі верныя Табе, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Нумар 26. За Табе, о Хрысце Пане, і сваё жыццё мне падарыў. Ібо для мяне Тваё жаданне. З'явіў яго Ты мне адкрыў. Езу, Цару, слава у Табе знаходжу я пакой. Езу, Цару, слава, і нічога мне не трэба болей. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Міласэрны Божа, мы з радасцю прыносім Табе дары на ахвяру, якая нас аздараўляе, пакорна Цябе просім. Дапамажы нам з глыбокай верай і належнай пашанай складаць яе за збаўленне ўсяго свету, праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і. Справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у Яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамант святога хроста Ён вызваляе нас з цемры граху, каб мы былі дзецьмі святла. Таму неба і зямля спяваюць Табе новую песню, і мы з усімі хорамі анёлаў праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана, благаслаўлёны той, хто ідзе ў імя Пана. Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях, Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і змёртвыхпаўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з Папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Генуэфу і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі, святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Просім Айца Нябеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі Валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё ўладарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Змілуйся над намі, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Змілуйся над намі, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Нумар 10. Што славіў. Пане Бог, і прынеслі Яму дар сэрца свайго. Паглядзі, які каханы Бог, паглядзі, які пакорны Бог, паглядзі, які пакорны Бог, і прынясі Яму дар сэрца свайго. Нумар 22. Улюблёны мой, сярод тысячаў ты найлепшы, найлепшы. Улюблёны мой, сярод тысячаў ты найлепшы, найлепшы. Иешуа, Иешуа, Твое валадарства Твая, вся сила Твая, вся слава навеки. Амэн. Твое валадарства Твая, вся сила Твая, вся слава навеки. Амэн. Твое валадарства Твая, вся сила Твая, вся слава навеки. Амэн. Твое валадарства Твая, вся сила Твая, вся слава навеки. Амэн. Иешуа, Молімся. Божа, Ты асвятляеш кожнага чалавека, які на гэты свет прыходзіць. Асвятлі нашыя душы ззяннем Тваёй ласкі, каб думкі нашы былі згодныя з Тваёй воляй, каб мы шчырым сэрцам Цябе любілі. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. 19 сакавіка ў чацвер урачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Святыя імшы адбудуцца двойчы, у 15 і ў 19. У гэты дзень усе вернікі маюць абавязак удзельнічаць святой імшы і паўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Кожны дзень трывае навенна да святога Юзафа. Таксама 19 сакавіка гэта дзень імянінаў арцыбіскупа Юзафа Станеўскага, мітрапаліты Мінскі-Магілёўскага. У нашай парафіі можна яшчэ запісвацца на адведзіны. Кожную пятніцу Вялікага посту вельмі сардэчна запрашаем на святую імшу у 19 гадзін пасля набажэнства крыжовага шляху, якое праводзяць суполкі нашай парафіі ў бліжэйшую пятніцу: суполка абароны жыцця, а таксама суполка, якая моліцца за душы ў чысту церпячыя. У ноч з 21 на 22 сакавіка у Мінскім катэдральным касцёле Найсвяцейшага імя Марыі пройдзе чуванне моладзі на тэму «Я іду да Айца». Распачаць чуванне рэгістрацыі удзельнікаў у 21:30. Само распачацце святой імшой у 20:30, на якую сардэчна запрашаем моладзь. Звяртаемся з вялікай просьбай запісваць хворых, так, каб таксама яны поўна маглі перажыць велікодныя святы. Просім вас не адкладваць вашай споведзі на апошнюю хвіліну. Кожную нядзелю пасля святой імшы ў 10:30 спяваем песні жальбы. Сённяшняя трэцяя нядзеля месяца інвестыцыйная. Складзеныя ахвяры цалкам прызначаюцца на будову, за якія шчыра дзякую. Як штогод, заахвочваю да чыннага ўдзелу ў прыгатаванні вербачак на вербную нядзелю. Усе ахвяры прадназначаныя на будову. Таксама 27 сакавіка пасля святой імшы і пасля крыжовага шляху до нас завітае рух «Факуляры». Што гэта за рух такі? Ну, просты, хороший, цікавы. Хто бы быў заінтарэсаваны, каб разам сустракацца на якісь там тэмы, альбо там правесці сумесны час, то ён будзе распавядаць, і, можа, калі Бог нам дазволіць, такі рух «Факуляры» і заложым у нашай супольнасці парафіяльнай. Таксама на дошцы аб'яў, як на адной между касцёлам, а таксама перад касцёлам ёсць там так званыя коды, QR-коды, якіх можна телефоном прылажыць і вайсці на розныя сайты і старонкі наши, якія ёсць у парафіі, чылі YouTube, ВКонтакте, Instagram альбо Facebook. Кожны дзень нашай капліцы трывае адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце. Дзякую за ахвяраванне на будову супольнай індывідуальнай малітвы, спеў аправы літургічнай, прыбіранне капліцы, катэхетычнай залы і тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілей, хто чакае на радзіў дзяцей, хто прымае па калядных адведзінах, з дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама новых дабрадзеяў будаўніцтва санктуарыя Божай міласэрнасці. За хвілінку кожнага з нас аддадзім пад апеку Маці Божай. Яшчэ тут нам МЧС прысылала пісьмо, каб мы памяталі о пожарной безопасности. Тут аказаліся двое дзвярэй, калі загарыцца ласкай Божай ваша сэрца, чатыры агнетушители, можна тушыць і дзвярамі уцякаць тады. Открываюцца і, ну, нормально працуюць, все вядома, я вас проконсультировал. А там, калі яшчэ загарыцца і не можете сами потушить сердце свое, сзади есть кнопочка, можно нажать, и клиенты помогут. Гэта столькі. Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам сваім нас паяднай, Сыну свайму нас даручай, Сыну свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. І з духам тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. За нашых блізкіх памерлых, за памерлую Генуэфу, анёл Панскі звеставаў Панне Марыі. Зачала ад Духа Святога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вось слуга Панская. Няхай здзейсніцца паводле Твайго слова. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Слова сталася целам. І пасялілася між намі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, просім Цябе, улі ў наша сэрцы Тваю ласку, каб мы, пазнаўшы праз анёльскае звеставанне уцелаўленне Хрыста, Твайго Сына, праз муку Яго і крыж былі даведзены да хвалы ўваскрашэння праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як было спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Добры Езу наш Пане, Дай ім вечнае спачыванне. святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронай супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божай, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. Нумар 3.